За початок спів номер 314.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Крижовий шлях паводле баченню слуги Божої сестры Анны Катерины Эмерых. Католицкая монахиня, августинка, мистик, носила стигматы. Была объявлена благословленной 3 костричника 2004 года святым Яном Павлом II. Вядомый немецкий письменник и поэт Клеменс Брантана сустрэўся з монахиней у 1818 годзе. Пасля чаго кожны дзень прыходзіў да яе, запісваў бачанні, якія затым былі апублікаваны ў кнізе «Бачанне благословленной Катерины при пакуты Збавителя свету Пана нашага Езуса Христа». Гэтую малітву слухайце тады, калі будзеце сам-насам з Паном Богом. Толькі вы і Пан Бог. Гэта вельмі важна. Прысвяціце час толькі Пану Богу, аднаму Пану Богу, і пачуйце кожнае слово. Адчуйце Яго прысутнасць, пяшчоту, любоў і сваю непаўторнасць. Толькі Езус можа дакрануцца да нашага сэрца і перамяніць яго. Дазвольце, каб Ён прыйшоў да вас. Гэта будзе самым лепшым і непаўторным пачуццём, які вы пранясеце праз усё жыццё. Ён кліча, а вы дайце яму адказ. Стація перша. Пан Єзус осуджений на смерть. Кланяемся Тебе, Пан Єзу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Отдав себе у руки людей, якія поступили со мной паводле своей воли. Зрабіў гэта тому, что люблю. Цяпер аддаю сябе ў Еўхарыстыі. І зноў людзі паступаюць са мною, як хочуць. Раблю гэта, бо люблю до конца, аж до конца часоў. Вы маеце свабодны выбар, жадаць мяне альбо не. А я трываю у пастанове выстаяць. Гэта значыць, што лічуся з тым, што мяне прагоняць. Чакаю вашага рашэння. Сэрца маё неспакойна чакае, прагне вашага выбару. Часам людзі нават не хочуць, каб я чакаў. Кажуць мне: ніколі да мяне не ўвойдзеш, быццам бы я злодзей, асуджаны на смерць, на такую смерць. Ведаеш, што гэта значыць? У любові вас будуць судзіць, як моцна патрабую суцяшэння. Суцяшай мяне. Маеце надо мною ўладу, якая б здзівіла вас. Калі б толькі вы гэтага ведалі. Як жа вы не ведаеце моцы вашага Бога? Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Стація другая. Пан Єзус бере криш на своє плечі. кланяемся Тебе, Пан Єзу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты.
грахі я бяру на сябе. З якой унутранай радасцю я адняў свой крыж, калі яго прынеслі мне. Ці ты ведаеш, што гэта значыла для мяне? З'яўляюся тым, хто любіць наймацней. Заўважай мяне ў бліжніх, практыкуйся ў тым, каб звяртацца да сваіх бліжніх як да тых, хто мала значыць. Ці ставіш мяне на сваім шляху, як пуцяводнае святло? Многія выкарыстоўваюць усе свае сілы, каб вызваліцца ад мяне, прыдумляючы апраўданні, каб прыпісаць усе даброты, якія я пасылаю ім, выпадковасці. Вазьмі крыж сваёй штодзённасці падобна таму, як я прыняў свой, з вялікай любоўю. Паціху прыйдзі да таго, каб палюбіць пакуты, бо пакута набліжае да мяне. Кожны хрысціянін у стане ласкі з'яўляецца другім Хрыстом. Абыходзьце са мною як самым блізкім чалавекам, які не толькі даруе давераныя яму грахі, але і бярэ іх на сябе, каб атрымаць для іх прабачэнне Айца. Мая вытрывальная моц бясконцая. Witaj Maria. Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стацыя 3. Пан Езус першы раз падае пад крыжам. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Падлічаныя магчымасці дасягненняў нават праз падзенне. Крычы моцна, калі ўпадзеш. Веру маю любоў, кліч мяне. Хіба я не схапіў Пятра, калі ён тануў у хвале? Калі б вы толькі ведалі, як я прагну, каб прыходзілі да мяне з прастатой і невялікай цеплынёй сэрца. На зямлі мне патрэбны ўсе мае душы. Патрабаваў твайго прыйсця на гэты свет, як новага сэрца, якое б любіла мяне. О вы, якія з'яўляецеся маімі найбольш чулымі сябрамі, прыходзьце заспакоіць мой голад, валодаць вамі. Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Стацыя 4. Пан Езус сустракае сваю маці. кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Моя маці паўсюль, дзе яна была, пакінула яскравы свет святасці. Любоў не дапускае разлукі. Шукаю ахвяр, якія б хацелі далучыцца да маёй. Ці ты любіш мяне? Ці любіш мяне больш, чым іншыя?
Набярыцеся адвагі, каб цярпець. Ёсць такія душы, якія не могуць ужо жыць без цярпення. Хаця ж і люблю вас бязмежна, з якой асаблівай любов'ю гляжу на тых дзяцей, якія церпяць. Мой позірк больш ласкавы і пяшчотны ад позірку маёй маці. Ці не я стварыў сэрца сваёй маці? Witaj Maryja. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 5. Симон Киринеєць допомагає пану Єзусу нести криш. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Ваша любов, як я шукаю її у ваших учинках. Подумай над тим, каб дойти до того, каб полюбить зняваги. Потребую так мало, так легко меня можно заспокоить. Злучай свои учинки с моими. Коли ты будешь одним телом со мною, сила твоя будет звыш человечей. Покажи своим життем, что не отпочиваешь на земле. Мы разом пройшли годы. Удвоїх ми зробимо пригожі речі. Это праз Тебе я звертаюся до той ці іншої душі, каб аднавіць яе альбо заахвоціць наблизіцца до мяне. Бачыш, нічога не загараецца без дотыку. Прыйдзі да мяне, злучыся са мною, каб стаць адным цэлым. Прасі за тых, якія баяцца. Душа запальваецца ад душы, як свечка ад свечкі. Адгэтуль жыві думкаю, што твой найдаражэйшы сябар заўсёды ёсць пры табе, і твой уплыў памнажаецца ў дзесяткі разоў. Калі бачу вас, церпячых для мяне, збіраю кожнае ваше цярпенне з вялікай любоўю. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стація 6. Вероніка витирає твар пана Єзуса. кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Долучайся до моих овечек, прийди до мяне бліжэй, злучыся са мною. Нельга запаліць агонь, не дакрануўшыся да яго. Як прыемна мне ваша руплівасць, з якой прыходзіце да мяне. Яна будзе асабліва ўзнагароджана. Старанна шукайце свайго ачышчэння ў сакраменце споведзі. Збірай кроў, якая плыве па тернях, і абмывай ёю свет. Давай іншым тое, што я ўкладаю ў твае рукі.
Будьте удячнымі Творцу, любіце Яго за Яго лагоднасць. Вы выхадцы з сям'і Божай. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 7. Пан Єзус другий раз падає під крижем. Кланяємося тобі, Пані Єсу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Калі вы злучаныя з маімі пакутамі, ваша ўзнагарода прыемна Пану Богу. І таму, калі вы дазваляеце мне, злучаю ваше жыццё з маім жыццём. Дапамагай мне, каб усе ўвайшлі ў нябёсы. І прасі тых, хто ўжо ўвайшоў, каб дапамагалі вам. Звяртайся да іх за салодай і пяшчотай. Адзін грубы водгук можа яшчэ больш іх аддаліць. Будь строгім для сябе, але лагодным для другіх. Май жаданне служыць. Прыпомні сабе, што я мыў стопы вучням, што прыносіў людзям палёгку, што аздараўляў. Калі будзе дастаткова святых, аблічча свету пераменіцца. Згадай сабе, што было б дастаткова толькі некалькіх, каб уратаваць Садом. Я дазваляю табе служыць мне і любіць мяне, служыць Пану Богу. Калі б ты думала аб такім шчасці. О, калі б яшчэ адзін дзень быў дадзены асуджанаму. Уяві сабе, як бы ён ім скарыстаўся. Я буду слухаць цябе з такой вялікай радасцю, так уважліва, каб ты ведала. Скажы ім, каб яны прыйшлі да мяне, каб аддалі сябе любові такімі, якія яны ёсць. Перш за ўсё, я заўсёды гляджу на ваш номер, а да ўчынкаў стаўлюся паблажліва, калі нешта не атрымоўваецца. Скажы ім, каб прыйшлі. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Стація 8. Пан Єзус утішає плачучих женщин. кланяємося тобі, Пані Єсу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Любов призывая любовь. Откажи мне, прагну тебе, что пужает тебе? Твоя потраившая занятбанность
твае недахопы, думкі, якія цябе адцягваюць. Зняваж свае памылкі. Гэтыя памылкі робяць вас няшчаснымі. Прызнайце свае недахопы. Спусціцеся думкамі на самае дно вашых мучэнняў. Прасі Святого Духа, каб кіраваў тваімі думкамі. Ці ведаеш, што такое любоў Бога чалавекам, які заклікае да любові, а ў адказ чуе толькі смех і абразы? Як мала мяне ведаюць людзі. Для кагосьці я незнаёмы, для кагосьці далёкі, строгі настаўнік. Мала ёсць тых, хто прыходзіць да мяне, як да любячай сям'і. Хачу, каб мяне больш не баяліся, каб ведалі, што маё сэрца поўнае любові заўсёды чакае, каб са мной размаўлялі, як з умілаваным братам. Буду прыходзіць да цябе, каб слухаць, як ты гаворыш са мной. Люблю слухаць твою размову не за яе зместу, але проста таму, што звяртаешся да мяне. Шукаю вашага звароту сэрца да сэрца. Я клічу, ты прынамсі дай адказ. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 9. Пан Єзус третій раз падає під крижем. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Драпежнік викрадає у мяне шмат авечак. Хто дапаможа мне, калі вы духовна з'яднаныя са мною не далучыцеся? Як я зраблю гэта, калі зачыняецца перада мною дзверы? Так рэдка накіроўвайце свой позірк, хоць бы ў потай, на сваё будучае жыццё, на заўтрашні дом. Кліч мяне. Я добра ведаю твой голас. Памажы мне ратаваць грэшнікаў. Я вельмі ўдзячны тым, хто спрабуе прыводзіць душы грэшнікаў да мяне. Кожную з гэтых душаў я клічу па імені. Пералічы мне душы, якія хацеў бы прывесці да мяне. Дзеля цябе я буду іх настойліва клікаць. Я іх выпраўлю, перамяню. Адчуюць радасць, якой не ведалі. Толькі я даю яе. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стація 10. З Пана Єзуса здирають руки. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты.
ішоў па дарозе Кальварыі і, нягледзячы на столькі цяжкасцяў, прыйшоў. Не разумееш таго, дзіця, што значыць быць адзінокім, пакінутым праз столькі душ, і як вельмі патрабую усялякага роду праяўлення вашай любові і пяшчоты. Ці можа твоё сэрца зачыніцца перад відам маіх адкрытых ран? Ці не верыш, што нешта адбываецца на небе і на зямлі, калі мяне акрываўленага прыносіш разам з сабою ў ахвяру нябеснаму айцу? А іначай, для чаго былі мае мукі і смуткі? А як ты выкарыстоўваеш дабрыню айца? Кожная малітва мае свой адказ, якога ты не чуеш. Прасі, прасі. Кожную хвіліну можаш выратаваць тысячы душ. Падумай аб гэтым. Прасі, любі, прасі шчыра, прыйдзі валадарства тваё. Прыход часу валадарання айца можа быць паскораны, калі яго дзеці будуць шчыра прасіць аб гэтым. Аднаго хвала айцу можа быць дастаткова для навяртання душы здалёк, змяніць рашэнне чалавека, ад якога многае залежыць, супакоіць народ, падтрымаць папу, пашырыць дзейнасць місіянераў, ажывіць Бога ў душы, аддаць Богу паміраючага, звязанага з міласэрнасцю Божай. Будзь для ўсіх маёй ласкай, каб перад абліччам маіх мучанікаў ты магла сказаць: і я там была, хаця ж толькі жаданнем. Witaj Maryja, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, вся первую хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 11. Укрыжаванне Пана Езуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Разумееш, што ў жыцці кожнага чалавека надыходзіць той момант, які патрабуе ад яго найвышэйшай адвагі. Колькі разоў укрыжавала мяне ваша свабода. Не магу ўжо шукаць грэшнікаў, бо ногі мае прыбітыя. Не магу працягнуць рукі да грудзей, бо яны прыбітыя ў распрасцёртым стане. Але маё сэрца адкрыта, няхай у воду ці жывуць у ім грэшнікі. Калі мой крыж апусцілі ў прыгатаваную яму, гук гэтага ўзрушэння пачуўся ў бездані, дзе столькі душаў чакалі прыйсця збаўцы. Яны трымцелі ад радасці і надзеі. Гэта я ўзнагароджваю, а ты складзі ўсе свае памылкі на алтар і шэптам з пяшчотай скажы айцу пра сваё пакаянне. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого.
Стацыя 12. Пан Езус памірае на крыжы. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. О, простриши муку свою, свет откупил Ты. Бедная душа, менавіта так пачынаеш засынаць. Я хутка вярнуся, але ты, пакуль спіш, не пачуеш мяне. Ці хопіць сіл калі-небудзь прачнуцца? Няўжо ты не баішся таго, што доўга пазбаўленая падмацавання, аслабнеш і больш не выйдзеш з летаргіі? Мае ўмілаваныя душы, ведаеце, што многіх з вас смерць напаткае падчас глыбокага сну. Дзе і як прачніцеся? Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Стація 13. Пана Єзуса здимають з крижа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. О, простриши муку свою, свет откупил Ты. Пам'ятай, кожен приходить до апошньої покути. Я дав усьо. Ці зауважили, що нават дом, у яким виконав свою найдорожейший зарок Евхаристію, була позичена мне при словах «наставник його потребує». А дав усьо, нават туніку, яку виткала моя маті. Пам'ятай об маті бедності. Будь укрыжаваны со мной. Для тебе это значит сопротивляться своей природе, своим жаданиям, своему самолюбству у послухмяности Отцу. Нагадай себе, что укрыжаванне папярэднічае воскресенню, и гэта великая радость. Жыццё на земле короткое, а потым, мои любимые души, убачыце моё обличчя. Гэтак жа, як я вызваліў і выратаваў душы з бездані, таксама велічна прыйду, каб вызваліць вас і выратаваць. На крыжы я адкрыў неба для ўсіх, але кожны мае свабодны выбар. Гэта вы, мои браты, павінны завяршыць збаўленне людзей, просячы мяне аб гэтым, пакутуючы за іх. Не пазбаўляй мяне сваіх пакутаў, яны дапамагаюць грэшнікам. У табе я малюся да Айца. Часта глядзіце на неба, яно дапаможа вам прагнуць яго. Ці не выйду я насустрач табе на большай частцы шляху. Добры злодзей зразумеў любоў, і тады выдаў крык шкадавання. Неўзабаве пасля гэтага ён адпачываў у маім улонні. Марта і Марыя і Лазар клапаціліся мною. Ці не думаеш, што я павінен быў добра прыняць іх у маім нябесным палацы? Маё святло ўзыдзе над табою ў апошні дзень. Якая вялікая будзе твая годнасць. Спознаешь добродейство збаўцы. Будешь актыўны маёй милосерднасцю, акутаны маёй милосерднасцю. Ужо з гэтага часу спявайце сваю падзяку.
часцей думай пра неба. Як жа я вас усіх там чакаю. Такія прыгожыя падрыхтаваў урачыстасці. Твоє месца чакае цябе. Зразумейце мае нецярпенне прымаць субяседнікаў, каб атрымаць асалоду ад іх разумення і павагі. Вельмі дорага заплаціў за твоё шчасце. У тую апошнюю хвіліну табе патрэбна будзе мая маці. Як можа быць далёка ад тых, хто праз усё жыццё адмаўляў свой святы ружанец і просіць яе маліцца ў гадзіну смерці. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Crucem Tua, adoramus Te, Domine. Стацыя 14. Пан Езус пакладзены ў грабніцу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Як жа дорага я заплаціў за хлеб для маіх дзяцей, але я шчаслівы, што магу ахвяраваць яго вам. Ці стараецеся ўзвысіць свой голад да Еўхарыстыі? Ці не жывяце так, быццам назаўсёды застанецеся на зямлі? Звыкайцеся з тым, што я шчодра вас узнагароджу. Я госты, ты манстранцыі, а мае ласкі, якія пранікаюць праз цябе, гэта є залатыя прамяні. Гостыя, атрыманыя аднойчы на жыццё вечнасць дадзена. Гэта скарб абраных. Ваша пазіцыя крыху пагардлівая ў адносінах да маіх сакраментаў. Засведчы сваёй любоўю і ўдзячнасцю за столькі атрыманых гостый. Калі святар зачыняе дзверы табернакулюма, прасі мяне, каб замкнуць цябе ў маім сэрцы. Не май іншай волі, акрамя маёй. Гэта воля айца майго. Будзеш за гэта ўзнагароджаны ў апошні дзень. Я так прагнуў для вас радасці, што сышоў на зямлю, каб спазнаць пакуты. Не краіна мяне вабіла, а пакорная душа. Душы, якія безупынна праводзяць унутраныя змовы са мною, не ведаеце таго, колькі захаплення падрыхтавалі свайму збаўцу. Не разумееш таго, маё дзіця, што значыць у самоце, праз многіх пакінуты, адчуваць, што чымсьці з сэрцы з'яўляешся дарагім сябрам. Тым наймілейшым, адзіным, жаданым. Дзіўная гэта рэч, каб стварэнне магло суцешыць свайго Бога. Я суцешу вас, калі будзеце засыпаць, адыходзячы ў вечнасць. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. per crucem Tuam, adoramus Te, Domine. Per crucem Tuam,
korpus, jaki możemy chwierować u swojej intencji albo za kogoś z naszych bliskich pomierłych, pomolimy się u intencji Świętego Ojca. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Як была с продвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Ty za nas cierpiała raną, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiała raną, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiała raną. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.